гміны гарбоўскі вазір у свой час жа брату гаварыў: «Бяры залатоўку, мадліся, што сіл, каб хам нігды панам не быў. Але час мінуў, і пагляньце-ка вы, нібыта чыясь там рука прымкнула касцёлы, пабіла званы, на церквах замест крыжоў груганы. Жыццё чалавека не мае цаны, нема ўжо ні войка, ані жабрака. Затое ёсць хамская ўлада, подласць і здрада. Хамская власть, чорная масть. Затое ёсць хамская улада, подласть і здрада. Хамская чорная масть. Задулі вятрыскі з чужой страны, нанеслі снягоў і дажджоў. Усходні цягнік, як бандыт, засвістаў, прыпёр хеўру новых паноў. Я доўга стаяў і не мог зразумець, а потым жа вока набіў. Гляжу, што не пан, то ўчарашкі жабрак, падраныя боты, прыпалены фрак. Але ж морду дуе, трымаецца так, як быццам шляхецкай крыві. А на самой справе хамская ўлада, подласць і здрада. Хамская власть, чорная масть. Нібыта пясок год за годом плыве, ці лепей ніяк, усё ніяк. І думка гаротная точыць мяне, і думка гаротная слепіць мяне, і думка гаротная ныў ва мне. Эх, слаба мадліўся жабрак,